Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. У Віцебску адкрыўся сучасны гандлёва-лагістычны цэнтр холдынгу «Беларуская гарбарна-абутковая кампанія «Марка». Для вытворчых кампаній, якія ўваходзяць у склад холдынгу, аб'ект стане адзіным цэнтрам лагістыкі. Праект рэалізаваны ў адпаведнасці з указам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь аб мерах па развіцці гарбарна-футравай вытворчасці і вытворчасці абутку. Маштаб лагістычнага цэнтра ацаніла Юлія Устінова. Вялікі чырвона-белы будынак па Бешанковіцкай шашы – гэта першы ў Віцебскай вобласці лагістычны цэнтр такога маштабу. У яго ўкладзены 120 мільярдаў рублёў і 1 год работы ў рамках інвестыцыйнага праекта, стварэнні вытворчых магутнасцяў па выпуску абутку да 5 мільёнаў пар у год и реконструкции футрового комбината з улікам стварэння холдингу. Это пример тому вложения инвестиций, так сказать, вот местной компании «Марка» в наш родной город. Это рабочие места, это инвестиции в экономику города, которая, я уверен, вернется, будет окупаема и даст новый виток развития компании «Марка». Дагэтуль аптовыя партнёры прадпрыемстваў холдынгу адгружалі прадукцыю з 3 прадпрыемстваў кампаніі, а цяпер адгрузка ўсяго абутку будзе ажыццяўляцца цэнтралізавана з аднаго склада, што, безумоўна, больш мабільна і зручна для аптовых пакупнікоў, як і размяшчэнне лагістычнага цэнтра ў аддаленасці ад цэнтра горада і ад шчыльнага потоку аўтатранспарту. Плошча склада гатовай прадукцыі 10 000 квадратных метраў, дазваляе размясціць больш за 1 000 000 пар абутку. На складзе прымяняецца аўтаматызаваная сістэма адреснага захоўвання. На площади 10 000 квадратных метров мы можем в любой момент времени знать, в какой именно ячейке что находится, какой артикул находится по складу и, собственно, операционно работать с этой обувью. Это основное преимущество и отличие от программного обеспечения, которое автоматизирует просто склады. Параду адкрыццё гандлёва-лагістычнага цэнтра «Марка» не толькі аптовых кліентаў холдынгу, а і рознічных пакупнікоў. Тут жа размясціўся магазин новага для Віцебскай вобласці формату «Аутлет». Абяцаюць беларускі шопінг з еўрапейскім размахом. Мне видится успех вот этого логистического центра, он будет. То, что сегодня мы видим даже по тем людям, которые заинтересованы, чтобы, скажем, продукция была, скажем, ниже, они сюда приехали, несмотря на то, что, скажем, это немножко, здесь небольшой расстояние, но немножко, скажем, оторван от города или от центральных таких, скажем, улиц города. Поэтому здесь я вижу преимущество, так как и для нас, и для предприятий, так и для посетителей данного комплекса. У перспектыве складскі комплекс можа яшчэ больш разрасціся і стаць запатрабаваным як элемент аптовага звяна для тавараў айчыннай абутковай прамысловасці ў цэлым, з магчымасцю прадастаўлення паслуг па захоўванні, апрацоўцы і дастаўцы тавараў арганізацыям і прадпрымальнікам. Юлія Устінова, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Вёска Копці, што ў Віцебскім раёне пад пагрозай забруджвання, міні-палігон, які месціцца ў паўкіламетра ад жылых дамоў, разрастаецца з вялікай хуткасцю. Жыхары імкнуцца дастукацца да мясцовых органаў улады з просьбай аб ліквідацыі сметніка, аднак пакуль безвынікова. У сітуацыі разбіралася Інна Кіренкава. Вось ужо другі год жыхары вёскі Копці б'юць трывогу. Гавораць, калі раней на гэты міні-палігон звозілі смецце толькі з адной вёскі, то зараз аж з 20 населеных пунктаў Віцебскага раёна. Штогод тут складзіруюць да 1000 кубічных метраў адходаў. Месцічы здзіўляюцца, як можна было выдзеліць участак пад міні-палігон у некалькіх сотнях метрах ад жылых дамоў. Почему в городе так не разрешается? И пусть возят. Дело в том, что на мини-полигон не разрешается захоранивать опасные отходы. На городской полигон захораниваются опасные отходы. Груды смецця растуць з кожным годам. Побач рэчка, свідравіна. Занепакоенасць месцічаў падзяляюць і эколагі. Не раз ім даводзілася прыцягваць да адказнасці кіраўніцтва мясцовай жыллёва-камунальнай гаспадаркі за размяшчэнне адходаў, забруджванне вады і паветра. В 2014 году этот полигон горел. Дышать
вообще, воздуха не было вообще. Была такая загазованность, его тушили несколько дней, потушить не могли, потому что там, сказали, были залежи торфа. И летом, когда жара, здесь поселок такой большой, дышать невозможно, идет отсюда вот запах. В санитарные нормы выдерживаются расстояние разрывы до реки, там 800 метров, до населенных пунктов 500 метров, до той же скважины 500 метров. Здесь все это в норме, но вы же видите, полигон уже старый, он давно эксплуатируется. С большинства населенных пунктов сюда все это привозится. Конечно, объемы стали расти образовавшихся этих отходов, и складирования их, и системы, и сбора, хотя, актуальный вопрос люди подняли, действительно. Тым не менш, гэты міні-палігон мясцовыя ўлады пакуль не закрываюць, бо новы яшчэ не пабудавалі, хоць праект гатовы даўно. Праблема ў адсутнасці фінансавання. В настоящее время полигон не планируется к закрытию до момента постройки городского полигона вблизи населенного пункта Косачи. Резерв мощности позволяет эксплуатировать данный полигон порядка 18-20 лет. То есть это около 6 тысяч тонн отходов может быть захоронено в данном полигоне. Няма сродкаў і на будаўніцтва станцыі абезжалезвання ў вёсцы Копці. Людзі даўно скардзяцца на якасць пітной вады. Железо превышает раза в 3, мутность в 10 раз, запах, привкус в 2 раза. Вот такую воду, конечно, пить невозможно. Строительство не начиналось, только вырыли там котлован какой-то и все, больше ничего. Неякасная вода – гэта праблема большасці населеных пунктаў Віцебскага района. На жаль, часта з-за нядбайнасці кіраўнікоў на месцах праблемы людзей не вырашаюцца своечасова. Чаму было не паклапаціцца пра гэта загадзя? Інна Кірыенкова, Кірыл Кайзберг, навіны, Віцебскі район. Навагоднія святы не за гарамі, і вельмі хутка ў Віцебску можна будзе набыць галоўны атрыбут – навагодняе дрэва. Ёлачныя базары раскінуцца на 6 пляцоўках горада. Для жыхароў абласнога цэнтра падрыхтавана каля 6 тысяч дрэў. Усё пра зялёную прыгажуню ведае наш корэспандэнт Вікторыя Теляпкова. Одна з самых старажытных хвой у краіне расце каля вёскі Бібераўка. Ёй прыблізна 250-300 гадоў. Старажыла мае назву ведзьміна лапа, якую яна атрымала за незвычайнай формы. А таксама ў народзе ёсць паданне, што да гэтай хвоі прыходзіць прагнаная з Бібераўкі вядзьмарка. У легенду ўжо мала хто верыць, але мясцовыя жыхары ганарацца сваёй зялёнай прыгажунняй, як помнікам прыроды. Таму вырашылі размясціць на ёй шыльду «Ахоўваецца народам». Вельмі незвычайны аб'ект ботанічны, таму што это самая вялікая хвоя на Беларусі. Як дрэва-матачнік, таму што шышкі, якія бяруцца з яе, утрымліваюць вельмі важны генетычны код. Гэта дрэва, якое высокамастацкі элемент ландшафту. Яно высокае, вялікае, і любой аб'ект, пра якой ёсць паданне, ён уже варты таго, каб взяць яго пад ахову. У нашай вобласці ёсць шмат цікавых іглічных. У Лужаснянскім кадэцкім вучылішчы нават расце блакітная елка, пасаджаная прэзідэнтам Александром Лукашэнкам. Але пад аховай знаходзяцца і ўсе іглічныя дрэвы. Зараз праводзіцца шэраг мерапрыемстваў па прадухіленні незаконнай высечкі. За незаконную порубку одного новогоднего дерева Кодексом административных правонарушений предусмотрено штраф от 5 до 25 базовых величин. И за каждое новогоднее дерево предусмотрен штраф в размере одной базовой величины, независимо от того. То есть штраф по статье будет в любом случае, и будет штраф за каждое незаконно добытое новогоднее дерево. Таму, калі вы вырашылі набыць галоўны навагодні атрыбут, то трэба адправіцца на ёлачныя базары ці звярнуцца ў лясніцтва. Традиционно это Южный рынок, Смоленский рынок, Полоцкий рынок. Также организована торговая точка возле лесхоза Мира 44. Организована торговая точка в микрорайоне Билево и поселок Тарный. На сегодняшний день цена уже установлена на новогодние деревья. Значит, до метра новогоднее дерево будет стоить 80 тысяч, от метра до 2 будет стоить 100 тысяч и от 2 до 3 – 130 тысяч. Пачатак продажу елак 19 снежня, а шырока продаж навагодніх прыгажунь разгорнецца з аўторка. Вікторыя Теляпкова, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебск.
У цэнтры Віцебска на зімоўку асталявалася чарада дзікіх качак. Бліз шматпавярховак па Маскоўскім праспекце жывуць каля 60 птушак. Назіраць за імі можна нават не выходзячы на вуліцу. Яны ходзяць прама пад вокнамі ў пошуках ежы, даследуюць газоны і дзіцячую пляцоўку. Фатаграфіі, на якіх качкі абляпілі пясочніцу, актыўна абмяркоўваюцца ў сацыяльных сетках. Крыжанкі з даверам адносяцца да чалавека. Не палохаюцца гука аўтамабіля, толькі хаваюцца пры з'яўленні зграі варон. Бацькі з маленькімі дзецьмі часта наведваюцца да птушак і абавязкова нясуць з сабой хлеб. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Партнёр прагноза надвор'я — кампанія «Макдональдс». Шчасце паўсюль, дзе ёсць Happy Meal. Адкрывай, весяліся, вывучай. Стань одним из героев коллекции «Моей маленькой пони» или «Трансформеров» вместе с Happy Meal. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна, кароткачасовыя дажджы, ноччу і раніцай туман. Вецер заходні 5-10 з парывамі да 15-18 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 1,6, днём 4,9 градуса са знакам плюс. У Віцебску таксама воблачна, кароткачасовы дождж, ноччу і раніцай туман. Тэмпература паветра ноччу плюс 1,3, днём 5-7 цяпла.